7 крокаў да беларускай мовы. Ну што, пачынаем? Крок першы – матывацыя. Беларускую мову я чула з самага дзяцінства, калі ўвечары мы ўсе дзеці глядзелі калыханку. І словы з гэтай калыханкі я помню і зараз. Пакрысе, на расе затухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе пахавались пад падушкі. Спяць і мышы, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты баю. Уже ва універсітэце па сусветнай літаратуры у меня была настаўніца, якая размаўляла на беларускай мове. І размаўляла яна так прыгожа на ёй, што мне ўпершыню захацелася самой размаўляць на беларускай мове. І я нават напісала на ёй дыплом пра скарыну і выдатна яго абараніла. Але на гэтым усё скончылася. А вось у апошнія годы я ўсё часцей і часцей сустракаю людзей, вельмі цікавых людзей, якія размаўляюць на беларускай мове. І гэта так самабытна, гэта так прыгожа, гэта так па-беларуску. І гэта так натхняе вярнуць мову ў сваё жыццё. Так што, сябры, я віншую вас з днём роднай мовы. Хай яна гучыць у нашым асяроддзі і ў нашым сэрцы.